Акцыі ў падтрымку міру, спакою і стабільнасці роднай краіны працягваюцца на Гродзеншчыне. Чарговым горадам, дзе прайшоў мітынг за Беларусь, стала Ліда. Тут удзел у мерапрыемстве прынялі прадстаўнікі працоўных калектываў мясцовых электрычных і цеплавых сетак. Лідскія энергетыкі, вялікі працоўны калектыў буйнога прамысловага цэнтра Гродзеншчыны, другога па колькасці насельніцтва горада вобласці, выйшлі на мітынг са сваім лозунгам «За светлую і цёплую Беларусь». Прадстаўнікі прадпрыемстваў сабраліся ля знакавага для ўсіх лічан месца кургана бяссмерця. Прысутныя хвілінай маўчання ўганаравалі памяць тых, хто загінуў у гады Вялікай Айчыннай вайны, тых, хто цаной свайго жыцця здабыў мір для нашай зямлі. Тым самым выказалі сваю непахісную пазіцыю «Мы за спакой і стабильностью родной Беларуси. Именно мы обеспечиваем светом и теплом энергетики. Конечно, говорят много, кто это вне политики энергетика. Мы несем службу ОВБ, диспетчерские службы и так далее, которые обеспечивают надежное, бесперебойное тепло- и электроснабжение. Вот, мы не зря выбрали это место, вот этот курган, потому что здесь лежат те люди, которые отдали жизнь за то, что мы сегодня, в принципе, и поддерживаем. За мир, за светло, тепло, благополучие нашей всей страны.